Фестываль «Студеньскія музычныя вечары» ў 2019 годзе парадуе аматараў класічнай музыкі ўжо ў 31 раз. Канцэрты пройдуць у брэсцкім тэатры драмы і музычным каледжы імя Рыгора Шырмы. Праграму фестывалю адрознівае асаблівае багацце вакальнай музыкі. Ужо першы вечар падорыць гала-канцэрт з удзелам артыстаў знакамітага міланскага Ла Скала. Выступяць на фестывальнай сцэне і ўдзельнікі опернай праграмы Вялікага тэатра России, музычнае суправаджэнне ад Нацыянальнага акадэмічнага сімфанічнага аркестра Белтэлерадыёкампаніі. Я хочу сказать, сенсация, потому что кроме двух исполнительниц все абсолютно новое. Значит, это раз. Раз идет тысячелетие Бреста, и в связи с годом стран СНГ, вот такое хотелось сделать. Фестываль аб'яднае больш за 200 музыкантаў з 10 краін свету. Выключная большасць іх на брэсцкай сцэне выступіць упершыню. Як заўсёды, у праграме музычнага свята будуць і сюрпрызы, і свае сенсацыі. На гэты раз адным з цвікаў праграмы стане Том Сінатра, племяннік знакамітага амерыканскага спевака Фрэнка Сінатры. Всемирно известный виртуоз. Том Синатра в пятерке лучших гитаристов мира. Объездил все страны мира и представляет собой уникальность. Брэсцкія музычныя вечары верныя сваім традыцыям. 11 студзеня, як і заўсёды, дам і кавалераў запросяць на вялікі калядны баль.